На чым вы там ездили? На Феррары? Феррары, Фиорана, некая там... Вот чаго вам не хапала? Чаго вы папёрліся ламаць гэты рэжым? Ну так, у нейкі час не ўсім, но некаторым людзям хочацца справядлівасці. Уз'яднаецца у агульную Беларусь, дзе будуць усе разам і ябацькі, і змагары, і яшчэ каб не было срачу. Ну, слушайте, это вы уже занадто. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается демократию. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і намацваць гэтую ідэю мы сёння будзем з маім госцем, прадпрымальнікам, ну і у свой час да IT меў там добрае такое таксама адносіны Валерый Астрынскі. Добрый день, спадар Валеры. Прывітанне. Ну я правильно сказаў про прадпрымальнік. Ну сёння это прадпрымальнік, але у свой час і такі як там IT-анёл быў. Ну так, это больше такая была сацыяльная миссия. Ну, мне падабалася на той час двигать нашу IT-экосистему. IT-экосістэму, як гучыць прыгожа. А давайте мы з вами, Валеры, да іншай экасістэмы звернемся, да нашай дзесьці нацыянальнай. Скажите, а вось для вас, як для звычайнага беларуса, як для чалавека, які вырас у той, ну я не ведаю, сістэме, якая у нас все ж таки ёсць, і ў тых умовах, якія у нас ёсць, пытанні некай такой вось беларускай ідэнтычнасці, уласнай ідэнтычнасці, некае такое пытанне: а хто я такі, я вот беларус, ці я там рускі са знакам якасці, ці яшчэ што-нибудь, яны для вас мелі значэнне ці не мелі значэнне? Увогуле, як вы ставіліся да гэтых вось пытанняў ідэнтычнасці? Раней я маю на увазе, ну вот я не ведаю, там 10 гадоў таму. Ну слухайте, ну я нарадзіўся ў вёсцы, заўсёды, ну у меня было самое там цудоўнае дзяцінства, калі я там ездзіў там да бабкі, да деда. Ось, ну мне заўсёды гэты там досвед мой там дзяцінства падабаўся. Ну і конечно ж там на мяне там меў і ў астатні весь мой перыяд нейкі там уплыў. Нават калі я там ездзіў на Феррары, я ўсё роўно там радзіўся у вёсцы Барава Іўскага раёну, і я памятаю, як з дзедам пасіў там кароў і там. Слушайте, ну памятаць гэта адно, а з іншага боку ты ж пераехаў у горад, ты ж ужо не хочаш быць, як там у нас сказали у нашым дзяцінстве на раёне, калхазанам, вот, чтоб по-беларуску там что-нибудь там гаварыць, яшчэ что-нибудь такое, наш вот как бы адарвацца ад вот гэтага, каб адчуць сябе гарадскім, вот і ўсё астатняе. Вот это не было? Ну, у меня, можа, не было не такога асяродку, не, ну, я жыў у горадзе, там, з Менску я жыў там уже там з другой класы. Ось, але я заўсёды там памятаў, і мне гэта падабалася, што ў мяне ёсць там вёска, бабуля, там, і гэта там хатка. Таму я неяк себе там не уяўляў, што вот я там гаражанін, таму я должен там павінен жыць по-другому. Так, у мяне ёсць там свая там ідэнтычнасць. Моя там ідэнтычнасць, яна якраз там і складалася з тых там абставін, у которых я рос. Там мои там дзядуля, бацькі і там той там лес і Нёман, который каля мяне цёк. А калі прыгадваць, усё ж таки вёска беларуская, ну яна была па геаграфічным знаходжанні у Беларусі, беларуская вёска, а па насычанасці, то есть там яна наколькі была беларуская ў сэнсе мовы, нейкай вось традыцыі, нейкіх паводзінаў, некага вот этого вот усяго, аўтэнтыкі. Ну, не, гэта, конечно, была такая уже звычайная вясковая аўтэнтыка. Вёска знаходзіцца ў западнай Беларусі, таму, конечно, там нейкіх надта моцных прарасейскіх не было духу, так скажем. А пра польскага?
А про польскага там у тым краі наіўшым там неяк так вёскі дзяліліся, то есть былі вёскі польскія, былі вёскі беларускія, православная, так скажем, да, это больше это бы было может так у там по религиозно, ну и там одни там на других крыху может там губу закотывали, бо там я жил у гэтай у так сказать вёсцы, которая не польская была, и там мясовые казали, ну ты там вядома чаму яны там паляки, бо калі была тут Польша, то усім палякам давали по корове, и тому там ты хто хотел корову, яны там становились там поляками. Ну я говорю, ну добра, что у 35-м годзе у вас были такие проблемы, а не те проблемы, которые были з іншай там боку мяжы. Ось тому там наша там частка вёскі вось, ну яна бы была такая, бо там усё было неяк там вакол там лес, Нёман, і да там не было там правільнай беларускай гаворкі там усіх, это звычайная трасянка, але яна іншая мова, іншая гаворка, чым то, як там было там у горадзе. Дарэчы, вось вы у сваёй роднай вёсцы апошні раз калі былі? У прошлым годзе, калі я звольніўся з хіміі домашняй. Мы да гэтага яшчэ вернемся, да хіміі ўсяго астатняга. Я вот просто пытанне, ну как бы ідэнтычнасці. Наколькі у гэтым сэнсе вёска змянілася за вот гэтыя апошнія там, скажем, гады? Таму што я назіраў за вёскай сваёй цёшчы, да прыкладу, і я вельмі моцна бачыў, як вёска русіфікавалася. Нават дзеці, якія хадзілі ў вясковую школу мясцовую, мы сустракаемся там ля калонкі, я да іх звяртаюся по-беларуску, яны не разумеюць мяне, што я кажу ім по-беларуску. Дзеці з беларускай вёсцы, з-пад Мінска, не дзе-небудзь там з, умоўна кажучы, ну можна сказаць, дзе-небудзь каля мяжы з Расіяй, дык можа не зразумелі. Вось. І мне, да прыкладу, расказвала наша выдатная гісторык, яна зараз жыве ў Празе, беларускі інстытут там заснавала, Ніна Скіп'яна, яна сама з Палесся. І яна кажа, што Палесся таксама вельмі моцна зрусіфікавалася і змянілася за апошнія там 10-15 гадоў. Вот як у вас вёска, якое адчуванне? Ну, конечно, да, амаль усе людзі размаўляюць на расійскай мове, там ёсць пару, можа, там выключных чалавек, хто там размаўляе на беларускай. Больш, конечно, мясцовая, у іх ўсё роўно такая застаецца трасянка, але, дарэчы, у гэтай мясцовасці яшчэ працуе беларускамоўная школа. Ось, і дзеці там з навакольных вёсак, яны навучаюцца па-беларуску. Ось, яны, конечно, там все роўна нават у вёсцы не нясуць там мову, каб на ёй размаўляць у жыцці нават у вёсцы. Ну гэта да, гэта наша такая там трагедыя, верагодна. Ось. Ну я адчуў после 20-го года, як гэта ўсё можа быстро і змяніцца. То есть ёсць там ёсць людзі, которые там пачалі размаўляць там на беларускай мове, і нават там калі я там апошнія гады праводзіў, то там вакол мяне там некая там суполка, хоць я там звычайна размаўляю на расійскай, але калі ёсць магчымасць на беларускай, я гэтаму заўсёды задаволены. І людзі збіраліся ты, которые там таксама за мной размаўляю на беларускай мове, нават ты некія там, ну, условно говоря, часто выпіваючыя таварышы таксама там прыходзілі, все там сёння мы размаўляем на беларускай мове. Ну, гэта тоже можа быць класна, і я веру, што можа гэта і адрадзіцца. Ну але павінен такі быць фокус на гэта. А вось звычайнаму чалавеку, прычым без розніцы там у вёсцы ці ў горадзе, звычайнаму беларусу, са спальнага раёна ці з вёскі, яму гэта ўсё патрэбна? Вось гэтая беларускасць, вось нейкае пытанне мовы, ідэнтычнасці, хто ты беларус, там не беларус, да якая розніца там, тутэйшы, да і ўсё.
Ну, я думаю, так, з большага это не так явно, каб патрэбна. Скорей за гэта трэба, калі гэта стане там модным і нейкім такім выянковым, то людзі змаглі бы там пацягнуцца. Але, конечно, калі звычайны чалавек все-таки ідзе па пуці там меншага супраціву, ось, і калі там прасцей яму размаўляць на расейскай, ён выгаднее, я б нават сказал. Нет, слушайте, я не лічу, что зараз там за беларускую мову там спецыяльныя там рэпрэсіі, калі я там з міліцыянтамі размаўляў на беларускай, то гэта там усё там не просто гэта так, это каб не высоўвацца. Вось скорее всего, калі ты размаўляеш на беларускай, ага, значит некая пазіцыя. Ну калі ты можаш там сваю пазіцыю, табе з ёй комфортна жывецца, вось, ну і ты там прынцыпова гэтую там пазіцыю там адстойваеш. Ну, я нават не рэпрэсіі меў у дадзеным выпадку пад словам выгодна, а менавіта тое, што ну вот дзеці вучацца, ну вот яны ходзяць у беларускамоўную школу там дзе-нибудь у вёсцы, да прыкладу, але потым яны хочуць паступаць далей, а беларускамоўнага універсітэта у нас няма. І потым ты ідзеш на працу, табе беларуская мова не патрэбная. Як мне сказаў адзін з маіх гасцей, ён говорит, калі б у нас закон аб мовах і аб дзяржслужбе выконваліся, калі без ведання мовы цябе б не ўзялі б на працу умоўна там у які-нибудь райвыканкам, говорит, любая маці у вёсцы ці в горадзе, якая хоча прыстроіць свайго там дочку, сына там дзе-нибудь на добрую работу, гнала б мокрымі анучамі вучыць беларускую мову, потому что цябе ж тады секретаркай возьмуць у выканкам работаць. А так не. Так, видите, бачыце, без дыктатуры нікуды. Нават і вывучэнне мовы. Так а прычым тут дыктатура? Вот ёсць законы. Не, ну так вось, калі яны выконваліся. Закон прымус, да. Я тоже таксама кажу про тое, что, конечно, там мову добраахвотна, каб пачала вучыць зразу уся краіна, то это малаверагодна. Все равно павінна гэта неяк у законодательным таким напрамку мяняцца, ну і рабіць вось гэтыя дорожки, по которым люди будут ісці и заодно там вывучаць мову. Але скажите мне, ласка, вот все ж таки вы так узгадали 20-й год, вот ён показал, ваше меркаванне, давайте мы яшчэ там больш глыбока можа капнем, але першае, а 20-й год ён быў патрэбны беларусам? Вот вам асабіста ён быў патрэбны? Вы ж як бізнесмен, як прадпрымальнік шмат згубілі, шмат пацярпелі, пра шмат што прайшлі. Ну, патрэбны для чаго? Для жыццёвага досведу гэта было выянткова. Я там ні аб чым не жалею. Там той досвед, который атрымаўся ў гэты час. І тыя людзі, з которымі я пазнаёміўся, ну, яны для мяне там маюць такую абсалютную каштоўнасць. Фінансава так, то есть про там гэта было нерацыянальна, скажем так. Гэта было з бізнесоўскай пункта гледжання, то гэта быў там нерацыянальныя дзеянні. Ну, але яны былі вельмі эмацыйныя. Ці патрэбна, но опять же глядзець для чаго там. Ну, давайте экстрапалюем гэта на усю нацыю. Для нацыі гэта было патрэбна? Там, я не ведаю, для нейкага атрымання досведу, для абуджэння, для ўзмацавання, там ці яшчэ што-небудзь там. Не, ну я лічу, гэта карысны быў досвед для беларусаў. Для ўсіх быў карысны, для ўлады быў досвед карысны, пытанне там, як ім скарыстацца. Але што хацеў сказаць, вот такая, здаецца, невялічка, але для мяне гэта было вельмі важная там адзнака, там патрэбен, не патрэбен. Калі да гэтага я там падарожнічаў па розных краінах, потом вяртаўся ў Беларусь, мне заўсёды было такое, якія беларусы все такія хмурыя, нешта там заклапочаныя сваімі. Ось, а тады у нейкі такі кароткі перыяд я ўбачыў людзей, которые
на звычайнай касе ў магазине усміхаюцца друг другу, адно аднаму там глядзяць у вочы. Вось, і гэта было ну нешта такое незвычайна, бо да гэтага я там прыязджаў з Амерыкі, там все людзі там усміхаюцца. У нас не было такога некай такой паказной эмпатіі, а там з'явілася некая такая шчырасць. Для мяне гэта было вельмі такое каштоўны триггер, што можа быць і з Беларусі. Беларусы то таксама могуць быць не сумныя. Дарэчы, вось я тут сказаў слово про тое, што як это можа быць, якое значэнне мае для нацыі. А тут важнае яшчэ пытанне, хоць мне часам кажуць, што ты прычапіўся, яшчэ раз такое пытанне задасі, па карку атрымаеш. Але ўсё ж таки, як нацыя, беларусы яны сфармаваліся ці не? Ці можа расфармоўваюцца ўжо? Халеру веда, наш сусвет так увесь час змяняецца і ну, такое адчуванне, беларусы жывуць там у непростым геаграфічным месцы. Трэба быць неяк такімі падатлівымі, што ли, каб ну так увесь час на працягу гісторыі там атрымлівалася. Ось, і такое у мяне там адчуванне, што ну, калі беларусы там не галоўная ідэя там выжыць, некі там заставіць генафон, то можа там галоўная ідэя, каб пражыць. Ось, ну, і яна некая можа там і блізкая да будызму нас насамрэч. Ну так, там не ўсё мы нешта можам там зрабіць і зрабіць каб так, як мы хочам. Ну, але ёсць тут свая гэта там зямліца ці некая там некая кухня, дзе можна рабіць тое, што ты хочаш. І гэта там эмацыйнае састаянне унутранняй эміграцыі, мне здаецца, да беларусаў яна так падыходзіць на працягу гэтай усёй нашай непростай гісторыі. Ну, цікава, да, конечно. Непростая гісторыя. Я да чаго вось спытаўся про тое, што ці ўсё ж таки не быў памылкай, ці патрэбны быў 20-й год, таму што я чуў развагі про тое, што, да прыкладу, што салідарнасць і паўстанне польскае у 80-х годах, яно было непатрэбнае, яно было заўчаснае, яго ўсё адно разграмілі, і таму навошта гэта было рабіць. Дайшло нават до таго, што казалі, што паўстанне Каліноўскага было марным і дарэмным і заўчасным. Ну што было падымацца супраць гэтай расійскай імперыі? Было відавочна, што яе не пераможаш. Па выніку атрымалі што? Кагосьці забілі, кагосьці саслалі ў Сібір, хтосьці сказаў: "Всё, я паляк, я пераходжу пад карону", і ўсё такое. І замест таго, каб Каліноўскаму будаваць сям'ю са сваёй каханкай, замест таго, каб гэтым людзям ісці, станавіцца народнікамі і несці беларускую думку у масы, адукоўваць народ паступова, на ўсім гэтым паставілі крыж. Вот, маўляў, заўчасна. І кажуць: "Ну і 20-й год быў заўчасны". Ну, вся гісторыя чалавецтва можа складаецца з такіх нерацыянальных некіх выдарэнняў, калі так многія палякі крытыкуюць і Каліноўскага, і Касцюшка, там і да ранняй салідарнасці ёсць у многіх пытанні. Ну, калі мы глядзім там з рацыянальнай пункта гледжання, то так, плюсікі, мінусікі паставіць, то можа там і не патрэбна. Ось, ну, але жыццё ж не заўсёды такое там рацыянальнае, там, і можа оно было б тады не такое цікавае, каб ось, вельмі ж шмат і нейкіх такіх эмацыйных моментаў. Таму да, тут ёсць спрэчка у рацыянальнасці і у эмацыянальнасці. Да 20-й год скорей за ўсё таксама там рацыянальна і эмацыянальна, да яго там рознае стаўленне.
Ну да, ну я так по ваших словах зразумеў, что у вас стаўленне, не глеючы на ўсе страты, яно такое пазітыўнае. Ну я наогул не звычайна там не перажываю за тое, што нешта там было ў мінулым зроблена там неправільна. Ну гэта такая жыццё, гэта частка нашай цудоўнага жыцця, которое нам там дадзена, і мы яго там пражываем, і невядома, калі гэта там жыццё скончыцца, хоць там праз 3 хвіліны, хоць там пра 30 ці там 50 год. І нават калі былі нейкія памылкі, то яны халера яго ведае, дзе мы былі бы там, каб не было там той памылкі там 10 гадоў таму. Таму я ну можа мая такая жыццёвая філасофія, я не жалею о тым, што было. Як вы лічыце, ўсё ж такі, што прымусіла людзей падняцца? Таму што памятаеце, шмат кажуць пра гэтыя словы, калі міліцыянеры там бралі кого-нибудь, асабліва чалавека, які меў добры дастатак, і казалі, што вот што ў тебе было? Мерседес, кватэра, чаго табе не хапала, чаго ты палез? Пра вас дык вогуле няма чаго гаварыць. У вас на чым вы там ездзілі? На Феррары? Феррары, Фіорана, некая там. Вот чаго вам не хапала? Чаго вы папёрліся ламаць гэты рэжым? Ну так, у нейкі час не ўсім, но некаторым людзям хочацца справядлівасці. Ось, і ось некае такое пачуццё, калі цябе ашукваюць, оно вельмі некамфортнае і замяняе ўсе рацыянальныя довады на эмацыйныя. Ось, не для ўсіх, але для значнай часткі людзей. Ось, ну, я ў гэтым кірунку аптыміст. То есть, ну, калі людзі пакуль могуць нешта прымаць рашэнне эмацыйна, то есть, ну, тады мне больш падабаецца такое чалавецтва. Як вам падаецца, ці не ўсё ж такі, наколькі беларусы, выходзячы нават на пратэсты, імкнуліся да дэмакратычных каштоўнасцяў, да вот нейкіх такіх вот, ведаеце, такіх філасофскіх развагаў, усяго астатняга, ці не насамрэч яны хацелі просто змяніць, каб да іх, ну, я не ведаю, памяняць, каб Лукашенко быў іншы. То есть яны, можа быць, хацелі б, каб Лукашенко по-іншаму выглядаў і ставіўся, такого абгрэйджанага Лукашенко, які б не вёў сябе як самадур падчас ковіду, які б, можа быць, не пашоў на суперак, там, заявіўшы там пра 80 з гакам процентаў, а ўзяў бы там сабе 52-53 і сказаў, ну вот так вот. А ў астатнім, наколькі беларусы ўсё ж таки, можа быць, прызвычаіліся да таго, што, ну, за іх дзяржава зробіць, што імі пакамандуюць, што яны будуць вот спакойна хадзіць сабе на працу на завод, гарантавана, стабільненька атрымліваць сваю невялікую, але гарантаваную стабільную зарплату і ўсё такое. А лампачку там прыйдзе майстар з ЖЭКа і заменіць, а не сам думае, як это што зрабіць. Вот як думаеце, наколькі ўсё ж такі беларусам быў патрэбны Лукашенко 2.0 наўзамен старога, аджыўшага свайго? Ці яны сапраўды хацелі грунтоўных пераменаў і калі даводзіцца браць адказнасць на сябе? Ну, мне здаецца, ўсё-такі ж большасць беларусаў, ну, не гатова была там зараз таксама, наверное, для радыкальнага змены. Ну, гэта такая, як заўсёды было, як некая такая казка, которая ёсць у нейкіх там других месцах. У нас чамусьці яна быць не можа, таму што вось ёсць такая там сітуацыя. Она многіх устраивала, і, конечно, каб не было там, каб быў там гэты там напрамак
узаемадзеяння ўлады і людзей больш разумны, то людзі, конечно, там не падняліся бы на гэты весь пратэст, который адбыўся. Таму хутчэй за ўсё, да, каб была прапанова некая апгрейда там спачатку, то яна там многіх бы і задаволіла. Які гэта там працэнт, я не ведаю, але я думаю, што не было б там вялікага супраціву. Там далей людзі жылі бы сваімі там неблагімі жыццямі. Ці можна сказаць тада ў такім выпадку, што вось гэтая салодкае слова свабода, пра якое шмат казалі, но яна-то па вялікаму рахунку вот у сваім класічным сэнсе яна беларусам можа быць і не зусім-то патрэбная, бо яны не зусім-то і разумеюць поўнага сэнса гэтага слова. Ну, конечно ж, там такі доўгі эволюцыйны працэс, который можа яшчэ беларусы і не прайшлі, да. То, што не кожны, можа нават не большасць беларусаў гатовы там на сябе браць дадатковую адказнасць. Ну, мне здаецца, гэта так. Асобен там назіраючы там па той же вёскі, там по маім там нейкім знаёмым, ну, беларусам падабаецца, да, жыць сваё невялічкае спакойнае жыццё большасці. Вось, і все-таки такі рэвалюцыйны шлях мне здаецца не так характэрен там для большасці беларусаў. Ну, а калі эвалюцыйна, то колькі гэта зойме часу ўсё ж таки, бо глядзіце, нават калі мы кажам пра нацыя-будаўнічыя працэсы, усе нашыя суседзі ужо як 100, а хто і 200, а хто і 300 гадоў таму іх завершылі, ужо расфармоўваюцца, можа быць, дзесьці як нацыі, а мы ўсё ніяк не можам ні то не завершыць, ні то не падумаць ввогуле, а ці так трэба яно нам, ці не трэба, то вот як, ці это наш шлях такі? Такая доля. Ну, не ведаю, мне таксама хацелася б, каб у нас уже там статут незалежнасці, там як у Англіі там 400 гадоў да таго быў, і пасля гэтага ўсе гэтага прытрымліваліся. Ну, але так вот нас хістае гістарычна то да Расіі, то да Польшы, то тут саветы прыйшлі, ўсё там усіх там пазмянялі. Ну, мне здаецца, беларусы могуць вельмі добра самаарганізоўвацца. Ёсць добрыя гэты там паказнікі узаемадаверу между людзямі. Ёсць і все-таки такая, ну, можа вакол мяне там мой там гэты там бабл, то есть все-таки такая эмпатыя і давер, яна да большасці беларусаў падыходзіць да такіх тыпаў характару. Ось. Але як да гэтага прыйсці спакойным эвалюцыйным шляхам, каб мы з вами гэта там пабачылі, халера яго ведае. Ось. А можа быць, калі вот мы ўсё ж таки тут закранаем гэтыя пытанні, нейкія такія нацыя фармуючыя, нацыя будаўнічыя, беларусам гэта па вялікаму рахунку і не трэба. Ну, можа, іншыя этнасы, ім трэба было сфармавацца такой, як такая монанацыя, такія вот мы тут, а беларусы яны нейкія такія і вашым, і нашым. Мы можем быць і такія, хочаце, мы будзем палякамі, хочаце, будзем рускімі. Як там было гісторыя даўняя у адной сям'і, калі было 3 сыны, і адзін стаў палякам, адзін літоўцам, адзін беларусам. Ввогуле такая дзіўная сітуацыя. Павел Церашковіч, гісторык, сказаў, што у нас такая ситуация, что мы выбираем себе свою идентичность.
Хтосьці там паляк ён нараджаецца палякам, а беларус ён нараджаецца, а потым думае, а кім же ж я стану. Такі вот это нормально ці не, вот так вы думаете? Ну гэта такі у нас шлях, такая у нас геаграфічная кропка. У многіх там з нас крывей там намешана розных там з маіх там 4 прадзедаў і прабабак 2 лініі беларуская, 1 украінская, 1 польская. Ось, ну як я сябе там адчуваю беларусам. Мне як бы падабаецца гэта там культурнае асяроддзе, бо я там шмат часу ім правёў, у меня большасць сяброў. Ось, і культурны код беларусаў мне падабаецца. Ось, але мне падабаецца і украінцы, падабаюцца мне і палякі. Ось, і можа быць, конечно, калі там змяняюцца абставіны, то беларусы і прасцей там можа, чым іншыя некуды там інтэгрыруюцца. Ці размывае гэта там нашу беларускасць? Ну, напэўна, размывае. Ось, але гэта там дазваляе, не знаю, можа нам неяк далей жыць, пражыць гэты час у нейкіх там другіх абставінах. Штосьці губляем, але штосьці і знаходзім у такой сваёй... Хто ж ведае, як правільна, можа наадварот, вось гэта беларуская характар, можа там у будучым там стацца, што тое, што атрымалася у беларуса, можа там некаторыя другія там нацыі, которые упираліся, бароліся і зніклі, могуць паставіць, ну, прыклад. Не ведаю, як правільна, ну, як бы нас сфарміравала вось тая геаграфічная там месца, у которой мы знаходзімся паміж гэтымі вялікімі суседзямі, вялікімі культурамі. Вось, ну і неяк ППК за гэтыя доўгія стагоддзі рознымі такімі всплескамі Беларусь там застаецца. Я хацеў бы, каб яна, конечно, засталася і далей, і каб, можа, она была там больш беларуска-цэнтрычная. Ну, але зараз маем то, што маем. Ну, маем, што маем. Мне, дарэчы, мой сябра, украінец, сказаў, што кажа, я вот глядзеў твае праграмы, ваши развагі пра нацыянальную ідэю, ідэнтычнасць, кажа, я магу сказаць, што для нас, для украінцаў, для канчатковага фармавання нас як нацыі ніхто не зрабіў больш, як Путін с вайной са сваёй. І я тады яго спытаўся, а атрымліваецца што, вот, да прыкладу, для вас, а можа тады і для нас, вот такого канчатковага нейкага усведамлення, фармавання там і ўсяго астатняга без крыві немагчыма? Можа, немагчыма, но але гэта там, ну, я ж за сябе адказваю, то есть, ну, гэта там не мой шлях. Я, ну, не уяўляюся в сябе ваяром, ну, я насамрэч ні разу не удзельнічаў у сваім жыцці ў нейкіх там пацанскіх бойках. Ну, гэта мой там тып характару, і мне ў ім камфартова. Для станаўлення нацыі можа так, але тут так, можа здарацца, што поўнасцю нацыя можа быць вынішчана, калі нешта пойдзе не так, ці неяк сфармуецца, згуртуецца. То есть я не хацеў бы зараз там для Беларусі такога шляха, як для Украіны, фарміравання нацыі. Але калі мы скажам ўсё ж таки пра вяртанне сабе сваёй краіны, сваёй Беларусі, як это вы бачыце магчымасць мірнага гэтага працэса? Ну, я не бачу такого простага шляху. Да, неяк оно ўсё пакуль што не аптымістычна, на жаль. Ось, і ну, у крывавых зменах я бы не хацеў бы удзельнічаць. Таму вось неяк з аднаго боку я за эвалюцыйны шлях, але невядома, калі ён да нечага прывядзе.
Таму такая вось невясёлая гісторыя, але беларусы класныя. Мне вельмі падабаецца, што я беларус. Вось, можа там пытанні ў гэтых наших суполках, которые мы там вакол сябе суполкі беларускасці неяк там фарміруем. Вось, і гэта наша там міні-беларусі вакол кожнага неяк там ёсць. Можа ён як такія дэцэнтралізованая Беларусь калі-небудзь уз'яднаецца у агульную Беларусь, дзе будуць усе разам і ябацькі, і змагары, і яшчэ каб не было срачу. Ну, слухайте, это вы уже занадто. Я же про Бёрнан-мен, про утопию могу я пофантазировать. Ну, это еще ладно, там разом и ты, и гэты, ну, каб еще и без бульбасрачаў, это вы уже тут занадто. Але, калі мы кажем все ж таки вось про нас, про тых, хто быў вымушаны пакінуць сваю краіну, зараз мы, да, вось гэтыя міні-беларусі вакол сябе будуем. А наколькі яны жыццяздольныя у эміграцыі, гэтыя нашыя міні-беларусі? Ну, суполки, которые там все-таки ж таки формируются по доверу, и по доверу мне больше просто доверяться белорусу, чем там іншому некому там человеку там в бізнесовій ціні, якої там іншому питанні. І наші суполки будуть дзейнічаць, пакуль у нас будуць нейкія там агульныя там тэмы захапленні, ці культурніцкія, ці бізнесовыя, ці то Бёрнан-мен, вось, ці купалле праз вогнішча паскакаць. Ну, все ж мы жывем у такіх у асяродку розных міні-кам'юніці. Ось, і чалавек звычайна вакол сябе трымае, па-моему, там 150 чалавек у коле свайго некага досведу, з кем ты можаш там паразмаўляць, ты там збольшага разумееш, там дзе там брат, дзе там сват. Вось, і ну, людзі пакуль ёсць патрэба вось вакол некага сваёго там хобі, ці там задачы нешта там нешта рабіць, но яны будуць гэтыя суполкі падтрымліваць. Калі яны размыюцца, ну, халеру яго ведае. Але мне здаецца, яны больш такія трывалыя. Я да чаго пытаюсь. Вот я быў у беларусаў у Сіэтле, і беларус, ну там безумоўна там беларуская дыаспара вельмі такая добрая, шчырая, досыць вялікая. Паміж сабой яны ўсе гэтыя людзі, якія яшчэ вот у іх вачах ёсць гэтая Беларусь, яны яе памятаюць, яны яе з сабой прывезлі ў гэты Сіэтл. Але вот я жыў у нашага хлопца, он таксама айцішнік, жанаты ён на украінцы, у яго двое дзяцей, і я ў яго пытаюся, ну вот калі сітуацыя зменіцца, вот ты са свайго Сіэтла у Беларусь вернешся? А ён з'ехаў не ў 20-м годзе, ён з'ехаў раней. Вот, он кажа, я, конечно, вернуся. Я говорю, добра, ты вернешся, а дзеці твае? Ён кажа, а яны ўжо не, яны ўжо амерыканцы. Вот я про гэта меў больш шырака, больш такой перспектыве працяглай у нашай міні-Беларусі, якія мы зараз будуем тут. Мы тут пабудуем, і можа быць, пакуль мы тут і мы ёсць, яны будуць існаваць у той ці іншай там що ж таки канфігурацыі. А далей? Ну, все будзе залежыць ад таго, наколькі беларусам добра жывецца ўнутры краіны. Калі будзе шмат таких бедаў, которые будуць там вокруг Беларусі, то, конечно же, там эміграцыя будзе расці. Можа там здарацца, як там у армян, по-моему, там у 3 разы больш дыаспара армянская за мяжой, чым унутры краіны. Можа такое, конечно, там адбыцца. Ну, бо вяртацца ў Беларусь людзі ўжо будуць толькі калі яны будуць верыць, што ёсць там сэнс вось у гэтай, ну, у некай
перспектыве. Ну ці ўжо пройдзе там эмігранцкі цыкл і людзі там вернуцца, бо тут цяжка там не прыстасаваліся, але я не думаю, што гэта будзе там большасць, на жаль. То есть гэта я разумею, але я меў на увазе тое, што скажем, наколькі ўсё ж таки беларусамі і беларускай ідэнтычнасці і ў этой захочуць быць нават у этой нашай тут пабудаванай міні-беларусы нашы дзеці, нашы ўнукі. Ну так, скорее за ўсё праз пакаленне, то есть та ўжо там беларускасць ужо адыдзе там да іх на другі план. Ну, так, все-таки пакуль мы беларусы, скорее всего, потому что мы там памятаем некі наш жыццёвы досвед у Беларусі. Доўгі час яго падтрымліваць у эміграцыі наўрад ці будзе магчыма. Ось, і нават, ну, я памятаю гэтыя там эмігранцкія расійскія суполкі там у Брукліне, калі людзі там застаюцца на тым же узроўні культурніцкім, як яны з'ехалі ў 80-м годзе. Ну, гэта такі звычайны феномен эміграцыі. То есть, калі ты не інтэгруеш, ты там застаешся з некім сваім тым багажом, з якім ты з'ехаў з Беларусі. Ось, можа, нашы там апошнія мігранты будуць назаўсёды астануцца з багажом 20-го года ментальным тут у эміграцыі. Дарэчы, это добра ці дрэнна, на ваш погляд? Ну, смотря для каго, калі гэта траўматычны досвед і перажываеш там з псіхолагамі, працуеш там і жизнь сабе псуеш, то дрэнна. Калі ты да гэтага досведу ставішся як важнага і для цябе карыснага, ну то добра. Все ж ад унутраняга стаўлення залежыць. Видите, зараз, ну, уже цягам шмат гадоў там беларусы выязджалі, ладзілі бізнесы, паспяховыя бізнесы. Чаму б ўсё ж таки не сабрацца, не скласціся і не купіць, не пабудаваць сабе сваю Беларусь за межамі Беларусі? Я не ведаю, выспу якую-нибудь купіць і зрабіць там Беларусь 2.0. Так, ёсць усякія там такія утопічныя ідэі, там яны там не толькі там беларусаў касаюцца, да, там купім выспу і зробім там сваю там новую дзяржаву з новымі там справядлівымі законамі там якімі-небудзь. Ну, яны заўсёды натыкаюцца всё равно на тое, што ёсць там міжнародная рэгуляторыка, ты некуды там, нават калі гэта будзе некая там выспа, калі яна стане чуць там крыху большай, то ўсё роўна трэба будзе падпарадкавацца ці там амерыканскім законам, ці некім там мясцовым там законам самуі там, дзе гэту выспу зрабіць. Ну і ідэя таких там, не знаю, там вёсак, то есть на Падляшсі мы там бачым, што вось ёсць там некі там свой там кола і культурніцкае і гістарычнае. Ці добра гэта для ўсіх? Ну, явно там падыходзіць не ўсім, бо там беларусы з Варшавы чамусьці там не едуць жыць там у вёску на Падлясе, там, бо там іншыя патрэбы, там іншае там стаўленне да нейкіх бытавых праблем. Там я не думаю, што калі там набыць выспу, то беларусы зробяць нешта там цікавае. Могуць там мне хацелася б зрабіць нейкі там, не знаю, там беларускі кемпінг ці там некую там маленькую там рэтрыт-цэнтр такі условны, там дзе да, было б можа там нешта больш беларускага, людзі там маглі б там прыязджаць у некую такую культурніцкую прастору, але таксама там рабіць это толькі для беларусаў, таксама там тады ўжо там няма эканамічнага сэнсу. Вось, все-таки тут мы живем уже у вялікім свеце, і пытанне інтэграцыі ўсё роўна яны неяк так даганяюць пытанне часу. Інтэгравацца, безумоўна, трэба, сацыялізавацца і знаёміцца з мясцовымі культурамі, мову вучыць гэта мясцовую, это абавязкова, але тым не менш, вот я гляжу нават па Варшаве, я ведаю адзін раён у Варшаве, дзе кампактна селяцца украінцы.
А я уже не кажу про китайцаў, про гэта чайна-тауны па ўсім свеце, па ўсіх гарадах і ўсё астатняе. А чаму беларусаў так вот не робяць? Чаму яны вот беларусатауны сабе там не арганізоўваюць умоўна? Потому что их меней, чым кітайцаў. Кітайцы, да, робяць чайна-тауны, там адно ў аднаго працуюць, і там можна не выходзіць за межы і там не вучыць мясцовую мову, там не інтэгравацца. Таксама там, не знаю, там в Эстонії, в Таллине рускамоўная суполка калісьці там пасялілася ў месцы такім аля наших там шабаноў Валсламя, і там недзе там адно аднаго таксама там працуюць і не надта там інтэгруюцца. Ну, можа, там патрэбна некая крытычная маса ў адным месцы. Але таксама не магу я сказаць, што гэта добра, бо там свой гэты там пузыр, то ён таксама там робіць некую такую там абмежаванасць. Хай, можа, беларуса будзе везде, у розных месцах шмат, каб было заўсёды вот гэта паняцце беларус, што мне трэба там у Каліфорніі нешта там знайсці, я знаю, да каго звярнуцца і хто мне там дапаможа. Там трэба там у Кітаі там таксама. Можа, гэта такі шлях беларусаў. Ну, беларусізаваць свет, говорится, хай лепей изменчивый мир прогнем под себя. Дадим свету, да. Может, это наша такая усеагульная миссия — принести у свет крыху белорусскости нашей. Вот это да, тут я згодны. Валерый, як вы лічыце, ўсё ж такі, вот мы зараз узгадывалі про тое магчымасць там і нашыя мары вярнуцца ў сваю Беларусь, але хто больш, хто менш ужо знаходіцца в эміграцыі, і як бы там ни было, я думаю, ну, я не ведаю, пагодзіце вы са мной ці не, але мы паступова змяняемся, і мы мяняемся по-рознаму, чым тыя людзі, якія жывуць у Беларусі. Потому что яны ўсё ж таки, калі змены яны ёсць, яны адбываюцца ў той сістэме, пры тых абставінах, пры тых рэпрэсіях, будзем чаго гаварыць, хаваць, якія там ёсць. А мы тут мяняемся ў іншых умовах, а значыцца і ў іншым накірунку, там пад цяжарам імігрантскіх праблемаў, там пад цяжарам свабоды, што хочаш, што рабі. І гэтак далей. І ці не атрымаецца так, што калі у нас з раптам узнікне такая магчымасць, мы сядзем у цягнікі перамогі Чалага на моих вагончиках, да, на ваших вагончиках, і прыедзем на памежны пераход, а нам там беларусы скажуць: слухайте, что вы сюда вот как-то тут со своими там национальными идеями, якія тут вы там нешта там нафармулявалі, неких там вот своих там конституций попонаписывали, знаете что? Вот где вот писали и формулявали, туды дуйте и там что хочете з імі рабіць, а мы тут самі. Мы ўвогуле как бы ўжо по-рознаму глядзім на адны і тыя ж самыя рэчы, мы не разумеем адзін аднаго, так что давайте как-то без нас. Может такое быть, не? Ну, я быў у Севернай, у Паўночнай Карэі, разумею, як это там адбываецца ў паўночнай, чаму там паўночныя карэйцы там адрозніваюцца ад паўднёвых, і там яны не заўсёды могуць там разам паразмаўляць на адны і ты ж тэмы і разумеюць адно аднаго. Ну, Беларусі ўсё-такі, опять же, гэта і наша трагедыя, і можа наша некая такая магчымасць, што все-таки, ну, Беларусь не настолькі ізаляваная краінай, наўрад ці яна там будзе там Телемост, Беларусь унутраняя і Беларусь мігрантская, ўсё роўна ён там дзейнічае. Прыязджаюць там да мяне ў госці людзі там з Беларусі, которые там адсидзелі ў турме трошку, там пабылі ў нас, там где-то паразмаўлялі, падарожнічалі, паехалі абрана нас назад у Беларусь. Ось, і таму там інфармацыя і некая там сувязь усё роўна ёсць, наколькі она там будзе глубокай ці будзе там пашарацца. Ну, все будзе залежыць ад гэтай там ад нашых межаў і ад унутранай сітуацыі. Ну, але я
нават там пры тым дрэнным раскладзе, што зараз адбываецца, не веру, што уже там беларусы, як і карейцы змогуць настолькі там праз 50 год адрознівацца там па ваге там ось і па тым, як яны там адносяцца да нейкіх розных рэчай. Скорей за ўсё ўсё-таки інтэграцыя ўсё некая ўсё роўна будзе ў нас адбывацца. Мы з вами не один раз тут узгадывали і мову, і культуру, гісторыю, традыцыі, і казалі про тое, што ну гэта ўсё ж таки важна захоўваць і гэтак далей, але ўсё ж таки 21 стагоддзе. Касмічныя караблі, как кажуць, бараздзят і там ужо плануюць Марс засяляць і гэтак далей. Ці час нам у гэты час, калі можа быць дзесьці ад пэўных таких прыкметаў нацыянальных, ну той же самы Евросоюз ад межаў адмовіўся і гэтак далей, а мы тут у нейкую такую старажытнасць, старадаўнасць вяртаемся і кажам, а мы тут будзем з гэтых нацыянальных каштоўнасцяў, прыгожых каштоўнасцяў, але муры такія сабе устаўляваць. Мова, культура, гісторыя, там караблі, там трансатлантычныя карпорацыі і ўсё астатняе, а мы такія, а мы тут затое вот сядзім тут і у нас усё па-беларуску. Ці вот час для гэтага? Слухайте, ну ізноў жа смотря гледзячы для каго там шмат маіх сяброў, ну з большасці там тых, хто там на Кіпры зараз там жывуць, яны сябе ўспрымаюць як там грамадзяне сусвету. Яны кажуць, што да, там рускія, беларусы, украінцы, ну гэта не так ужо там каштоўна там для людзей. Я не магу сказаць, што гэта там не правільная рэч. Калі яны такі шлях выбіраюць, ну у іх такая пазіцыя. Ну але мне здаецца, там наша некая там беларускасць, ну гэта ж як для сусвета, это таксама як і ўсе іншыя нацыянальныя культуры, это нешта такое незвычайнае. Я зараз там жыву у Гданьску, там недалёка кашубская культура. Таксама там гэта там цікавая там культура, которая там адрозніваецца. Да, у іх там ёсць праблемы, таксама менш людзей там размаўляе там на кашубскай мове. Ось, але у глобальным сусвеце, калі для людзей уже там не патрэбна там думаць, каб там паесці і там гаджет нейкі там новы атрымаць, патрэбна некая там цікавасць і эмоцыі, і беларуская культура там для іншых людзей сусвета таксама можа быць некай там новым досведам, каштоўным таким культурным і эмацыйным. Таму у мяне больш такое там стаўленне, што у нас цікавая гісторыя, там беларусы крыху адрозніваюцца ад іншых людзей, і многім людзям можа быць цікава, так сказаць, гэтымі беларусамі пазнаёміцца і недзе там пакапацца, чаму ж яны такія. Ось, таму для мяне здаецца важна, каб беларусы захаваліся, каб захавалася Беларусь, ось, і добра было б, каб наша нацыянальная культура, яна таксама як такая культурніцкая каштоўнасць у свеце гэтым прысутнічала. Валерый, такое асабістае пытанне. Усё ж таки вот уявім сабе, ёсць магчым, ну все там муры рухнули, мы можем вярнуцца, мы вяртаемся, але жаданне помсты, отомстить тым, хто стаў прычынай для того, что вы потрапілі у турму, что вы былі на хіміі, что вы страцілі свой бізнес. Вот як люстрацыя, пакаранне, помста такая народная, ці як? Не, ну гэта дакладна там не мой шлях, у мяне няма там ні ненавісці, злосці нават там на тых людзей, которые там нейкія недобрыя рэчы робяць з таго боку. Ну мне ж
Ну, там мой асабісты буддійскі погляд на жыццё. Мне скорее іх там просто шкада, што ось яны сябе так паводзяць і портить себе карму. Потом перед дзіцямі у старасці будзе незручно, так скажем. Поэтому я точно не буду там подписываться под некими там выроками и некими там моментами помсты иллюстрации. Я хотел бы, каб усё, каб яны самі у сваім сумленні усё тое там атрымалі, а лепейшае, каб змяніліся. Валерий, ну мы, конечно, можем там разважаць там про карму, про тое, что а вот перародзіцца яны ў наступным жыцці які-нибудь там жабамі за тое, что яны рабілі, але калі мы кажам про тое, что ўсё ж таки адстаяць сваё, вярнуць сваё, адпомсціць ворагу, ці той гэта шлях, вот это подставить другую шчаку? Слухай, ну для некага это той шлях, не для мяне. То есть я не готов ні за што помсціць, нават калі мяне людзі там обманули і зарабілі мне некую шкодную рэч. Ну, как бы траціць свой астатак жыцця на некі там негатив. Ну, я не хочу. Жыццё классное, я хотел бы яго проживать у позитивным неким напрамку. Ну, я бы абралі сабе яны там такі шлях. Ну, гэта іх неразумнае жыццёвы, можа нават вырак. Ну, для мяне просто можа у маёй там карціне каштоўнасці людзі знаходзяцца можа на іншым некім вымярэнні. Не хочу сказаць, што там ступені развіцця, але там іншае вымярэнне. Они лічаць, што свет такі, там трэба быць у такой там агрэсіі і гэту там уладу там трымаць да апошняга. Мне это неяк так нават смешна такія каштоўнасці, што людзі за іх гатовы рабіць некія такія дрэнныя рэчы. Добра, тады на завяршэнне ўсё ж таки, калі ўявім сабе новую Беларусь, нашу Беларусь нашай мары, то палітычны рэжым там вот які б вы хацелі бачыць? Гэта што? Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, кэмп, я не ведаю, там Великое княство Литовское, что это? Я хотел бы, каб это была все-таки сучасная Беларусь з якой-небудзь там уже там камп'ютарнай дэцэнтралізацыі і ўлада, каб, конечно, там успрымалася як гэта некае служэнне і путь такі шлях менеджерскі, што табе трэба нечым пазаймацца там і наступныя пакаленні ці твои там сябры і наваколле табе за гэта будуць там удзячныя. Я веру, что там шмат людзей готовы, і знаю таких людзей, там бескаштоўна рабіць многія рэчы там і паляпшаць і займацца там той же там менеджментам і там управленнем некімі там працэсамі. Улада для мяне, ну вообще не з'яўляецца некай такой каштоўнасцю. Гэта можа там наадварот некі такі павіннасць такая. Ну, але гэта там для мяне. Я хацеў бы, каб больш людзей хацелі бы там просто добра і жыць у шчаслівай краіне, а не камандаваць і каб усе там іншыя там ад іх залежалі. Ну, мне гэта не надта зразумела. Дзяржаўная мова ў гэтай нашай Беларусі мары, якая і колькі іх павінна быць? Мне падабаецца, каб все-таки мы былі адметнымі, каб беларуская мова развівалася.
дзецям маім не спадабаецца, бо яны там не хочуць размаўляць на мове, але я за тое, каб ўсё-такі некі там условны савет старейшын мудрецоў, там як які там Міцкевіч там і астатнія, каб яны там пасавяшчались і вырашылі, што вось давайте мы будзем неяк у тым напрамку нешта рабіць. І нават за замову я крыху за насілле, хоць я гэтага не люблю, але каб было неяк такія былі напрамкі развіцця, каб все-таки трэба было нешта паварушыцца. Ну а людзям гэта ж там таксама карысна для развіцця нейронных сувязей новых. Ось павучыць мову, напрыклад. Гэта не просто так, як мы зараз вучым польскую, ну але не вредно. Не шкодно. Вот вам и буддист говорит, я тут за мирный шлях без насилия и гвалту, але вот калі мовы тычыцца пытанне, то бізуном. Можна крыху, можа там не бізуном, але таким, да, крыху там галушку можна там даць за тое, што там добра пачытаў там Караткевіча. Вось гэта да, выдатна. Дарэчы, вот ўсё ж таки ці не хапае нам нейкага такога больш пазітыўна, романтычна, гераічнага усяго там прозы, там ну літаратуры, кіно, там мультфільмаў, я не ведаю, там гульняў камп'ютарных, вот на падставе вот беларускай, бо чытаеш беларускую літаратуру і такое адчуванне, што праз усю гісторыю там гэтыя бедныя няшчасныя беларусы некуды у поўным там пастаянна у лапцях у брудзе пруць сваю крыўду некуды і ўсё, больш нічога, гераічна чего-нибудь хочется, не? Ну, как бы тут же ж не могут писатели, письменники писать на заказ, есть грант, напишите нам что-то там героичное, але позитивное. То есть письменники, мне здаецца, все равно пишут на потребу аудитории. Я тому, что может и белорусы такие, что тому, что про их вот так вот пишут, и они, ну так там же у книжки написано, что мы только крыўду некуды свою прем, так мы таки будем такие. Я за то, каб аглянуцца і паглядзець, які свет, як гавораць палякі, заебіста. І добра было б, каб было больш пазітыўнага контенту. Ну, але ён павінен быць і запатрабаваны гэтымі людзьмі. У мяне запатрабаваны, можа яшчэ ў некага. Ну і на завяршэнне, все ж таки нацыянальная ідэя ад Валерыя Астрынска гучыць як? Блин, ну ізноў жа ад таго, што ёсць, і таго, што хацелася б, таго, што ёсць, это, на жаль, это, наверное, все-таки ж перажыць, бо такія абставіны вялікі час. А то, што хацелася, то хацелася б, каб і та ідэя, которая мяне б драйвіла, гэта беларусы павінны быць пра шчырасць, пра эмпатыю, пра давер адно да аднаго. Ну, бо ў такім сусвеце і жыць і зручней, і лепей. Мне, дарэчы, спадабалася вельмі ваша фраза про міні-беларусі вакол кожнага, ну але ваша ідэя, таму ваша права, ну шчырасць, эмпатыя, давер, ну пасля таго, як перажывем і выжывем. Гэта, конечно, таксама выдатная нацыянальная ідэя. Дзякуй, вялікі Валер. Вось гэтую кнігу у якасці падзякі ад Еўрарады, ад праграмы Ідэя-Х і мяне асабіста за ваши словы, за вашу ідэю і за цікавую гутарку. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, клас. Буду чытаць у пацёнку. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.